Большасць работ на выставе 75 гадоў памяці прадстаўлены з залатой калекцыі Беларускага саюза мастакоў, створаных у пасляваенны час. Што тычыцца ваеннай тэматыкі таго часу, то мы можам дакладна сказаць, што сёння мы адабралі 160 твораў. З іх в экспазіцыі больш за 120 твораў. Тое мастацтва, якое нам паказалі нашы пераемнікі, это тое, на чым можна вучыцца. У экспазіцыі можна ўбачыць работы народных мастакоў Беларусі Міхаіла Савіцкага, Васіля Шаранговіча, Георгія Паплаўскага. А Леанід Шамялёў перадаў для экспазіцыі не толькі свае творы, але і карціны іншых аўтараў з уласнай калекцыі. Сапраўды, это ветэран, які вельмі стойка стаіць. На 97-м годзе мы ад Саюза мастакоў дадзім пашану, увагу сваю. І спадзяюся, што вот это якраз той прыклад і ўзор, як надо пражыць жыццё, і як надо сваім прыкладам даказваць нашчадкам, што такое жыццё. Творы экспазіцыі аб'ядноўвае яшчэ і тэма памяці сямейнай, гістарычнай, асабістай. Нават тыя майстры, якія не ўдзельнічалі ў баявых дзеяннях, выраслі пад уражэннем бацькоўскай гісторыі пра вайну. Будь то через современную жизнь, через натюрморт, как это делает Андрей Петкевич, «Завтрак танкиста», люди анализируют, что есть конфликт в современном обществе, что есть трактовка исторических событий. З выставай 75 гадоў памяці хутка можна будзе пазнаёміцца, не выходзячы з дома. Зараз праводзіцца алічбоўка работ і рыхтуюцца онлайн-экскурсіі.